вітаем, даражэнькія. Вот так думаешь, глядзіш на календар, думаешь, божачкі, што робіцца ўжо 1 лютага, здаецца, 1 студзеня было і ўжо 1 лютага. Але у студыі раніцы з Белсатам мы, Святлана Зеленковская і Анатоль Шырвель, і вы там по той бок экрана. Мы рада вам. І мы разам з вами пачынаем апошні месяц гэтай зімы. Неўзабаве пагаворым пра ўзаемападтрымку, пра дапамогу, якую беларусы аказваюць адзін адному. Ну, а куды ж без дапамогі? Беларусы, як кажуць, беларус. Але спачатку наше пытанне. А каму вы, даражэнькія, гатовы дапамагаць? Ці верыце вы ў фонды? Ці дапамагалі ўвогуле калі-небудзь незнаёмцам? І ці гатовыя нечым рызыкаваць, ну, дзеля каго-небудзь? Бо наша наступная гераіня звычайная беларуская жанчына, якая літаральна выратавала некалькі жыццяў, за што і трапіла за краты. Так. Яна адна з тых, каго дэпартавалі ў снежні. Пачынаем знаёмства. Гэта трагедыя. Калі гэта сірена гучала, і мы па некалькі разоў за ноч шлі ў бомбасховішча. Калі мы ехалі, і насупраць нас метрах 100 быў будынак, які быў разрушаны бомбамі, тымі ракетамі, дзе загінулі людзі. Трэба зрабіць усе намаганні, каб гэтага не было. І я думаю, што не толькі мы павінны пабудаваць новую Беларусь, але і зрабіць усё магчымае, каб выбухаў не было нідзе і ў брацкай краіне. Нас чекають великі справи, але пойдемо яким шляхом. Шляхом не насилля, а шляхом масштабності. Тоді буде победа. Нове громадство немагчыма пабудаваць цераз насилля, толькі цераз любов да ворагаў, цераз милосерднасць. Ось гэта тое, што мне хацелось бы вам сказаць, мои дарагія. Гэта кадры сустрэчы беларускіх палітвязняў у Варшаве. Прямо глядзіш, усё ўспамінаецца, як мы вас чакалі, як мы перажывалі. І зараз у нашай студыі, як вы, магчыма, здагадаліся, гераіня гэтага матэрыялу былая палітзняволеная Алена Гнаук. Гаспадарня Алена, вельмі рады вас вітаць у нас у студыі на свабодзе. У раніцы з Белсатам. Гэта так цудоўна бачыць вас, бачыць ваши вочы і нарэшце мець магчымасць пачуць вас. Так, і у нас адразу пытанне. Вы некалькі гадоў правялі ў жудасных умовах. Мы ўсе ведаем пра становішча палітвязняў у беларускіх турмах. Але вы кажаце пра любоў і міласэрнасць да ворагаў. Як так атрымліваецца, што трэба спалучаць гэтую любоў і міласэрнасць? Як у вас гэта атрымліваецца? Ну, я хотела с моими дорогими белорусами все ж таки привітанне, мои даражэнькія. Я вельмі рада, что я могу... Вы можете меня бачыць, а я адчуваць вашу падтрымку і любов, што дапамагала мне, канешне, выжыць за гэтыя 4 гады. Але што я хотела бы вам сказаць? Канешне, мы выжылі таму, што былі людзі і па той старане. Яны таксама разумеюць, у якім становішчы мы все знаходзімся. Але ж час такі, што яны, калі не будуць выпаўняць той загад, мы можам памяняцца месцамі, і яны таксама прыйдуць сюды. Мы ведаем, што тут тыя людзі былі, якія нас абаранялі, наши адвакаты, але калі яны нейкае не тое слова гаварылі, ось яны таксама шлі таксама ў турму. Таму гэта вельмі такая сур'ёзная справа. Але ж мы ўсё ж такі павінны ведаць, што тое, што у нас зараз робіцца, мы ў нейкім стане такой рызыкі, мы не ведаем, што трэба, што нас чакае. Як ісці далей?
і грамадства раздзялілася. Хтосьці думае, што трэба нейкія санкцыі яшчэ працягваць. Хтосьці думае, што трэба перагаворы з Лукашенко рабіць. Ось, а можа, ёсць гарачыя головы, якія яшчэ думаюць, што трэба зброю ў рукі браць. Але ж, на вялікі жаль, ні тое, і ні другое, і ні трэцяе. Якая была б Европа добрая, але ж, вы ведаеце, чужымі рукамі гавраць, жар заграбаць. Святлана Алена, прапаную з такога геапалітычнага узроўня вярнуцца на нашу грэшную зямлю. І давайте мы ўспомнім вось гэту гісторыю. Як так сталася, што вы трапілі за краты? За што? Я ведаю, што вы памагалі людзям, памагалі мігрантам. Давайте згадаем гэту гісторыю. Адкуль яны ўзяліся? Як вы даведаліся ўвогуле, што нехта там у лесе ці дзе там яму патрэбна ваша дапамога? Ну, ведаеце, першы раз я даведалася пра гэта становішча, калі прыехала у наш пружанскі РОВД, дзе я ўжо стаяла на учоце так называемым. У мяне была зроблена ўжо справа крымінальная, я праходзіла сваю домашнюю хімію. І вось, калі я заходзіла, тут выйшла некалькі чалавек. Гэта былі негры, і яны ўжо былі чорнаскурыя людзі, і яны былі вельмі цікава, так сказать, у адзенні. Ужо быў это кастрычнік, ужо было халаднавата, ось, а людзі былі ў лёгкай адзежы, і што я глянула, ну, вы ведаеце, я ж разумею, што людзі прыехалі з краіны цёплых, але яны, можна сказаць, былі разутыя. І я запытала у наших міліцыянтаў, а що ж это робіцца, хто яны? Ну, яны сказалі, это мігранты. Я говорю, що ж ви їх не апранули? Ви глядите, яким яны стане. Не, говорит, там їх, значить, апрануть. І посадили їх у гэты легковый автомобиль і отвезли, значить, уже на место. Пружанскі район граничит з Гродненской областью. Якраз недалеко от той мясцовасці, где была вот гэта ўся, так сказать, гэтае мерапрыемства, так называемые. І мне захацелася дапамагчы гэтым людзям. Я уже тогда ведала, что частку людей отправили в лагістычны центр, потому что поднялась такая хваля вельмі вялікая. И у меня была знакомая, и она жила у Минску, и она ведала английскую мову. И вы разом с ней поехали? Не, я не могла туда ехать, потому что я была невыездная, я же была на домашней химии. Вот. И я сказала, что, магчыма, ты можешь привезти несколько людей, я могу их принять. Я была вельми богатая пенсионерка, у меня было 2 домики в Пружанском районе, вот, у вёсцы Ткачи. Правда, одному за 100 годов, другому за это. И в этот домик вы их и поселили, этих иммигрантов? Вот. И я могла один домик выделить для семьи. Я сказала, что могу принять 10 человек. Вот. И тут она буквально другий день телефонує і говорить, Лена, я нашла мігрантів, каже. Ну, і тут отрималася така історія. Значить, по іракському телебаченню показали отрывок, что там семья 10 человек находится у лесе у белорусов, у полоне у белорусских военных. Вот. И отрымалось то, что люди уже 20 дён. Ничего себе, семья 10 человек. 10 человек семья, так. Сярод их было 4 маленьких детей. И одному было еще несколько месяцев. Вот. И у них отобрали телефоны, над ними чинили здек, и вот яны забрали эти коммуникации усі, и один из них сховав телефон у некие листья. И потелефоновав до хаты, что вот такое робится, яны не ведали, что робіць. І тому, каб спасти гэтых родных, яны аддалі гэты здымкі, які яны сам прыслалі, на тэлебачанне. Это тэлебачанне показало в цэнтральным эфіры вось гэты, так сказать, вот іхняе становішча. І тогда так трэба было зрабіцца, што моя эта сяброўка, яна камунікавала
по вывучэнню англійскай мовы з другой сяброўкай, якая Я вас была... выбачаюся, і гэта сям'я аказалася у вас у доміку, да? І за гэта вас Дык не, пакаралі ці як? яна не аказалася ў мяне в доміку. Яна засталася ў лесе, яна была ў лесе. Але мы даведаліся пра іх і рашылі ім дапамагчы. Вось. І таму, што трэба было ратаваць неяк. І, ну, гэта, конечно, вялікая справа, яна будзе, так сказаць, не гэтага часу сам няма, каб гэта все размаўляць. Але справа в тым, што мы скинули геолокацию нам, и мы связались с этими людьми. Ну, так как я не ведала английской мовы, то моя сябровка с ними коммуниковала, а я уже подымала, так сказать, громадство, каб им дапамагчы. Мы сапраўды думали, что не магчыма у лесе заблудились и так. А як менавіта ім дапамаглі? Ім ежу привезли, Так адзенне, вось. что там? Вы ведаете. Так вот, оказалось, что я получаю отказ, что таких нема. Калі мы геолокацию скинули, им все, сказали, что таких нема. Но затем, калі гэтыя людзі, яны ж не ведалі, што мы на сувязі з імі, они сказали, что яны все ведаюць, над нами смеются, вось, и сказали, что ничего с вами, вы будете тут у лесе, и ваша, так сказать, вам нічога не астаецца, як ісці на польскую сторону. І калі людзі адказались, яны ім выкручвалі пальцы рук. А яны гэта хто? Сілавікі беларускія? Гэта былі пагранічнікі. Пагранічнікі, Да, памежнікі. якія былі недалёка ад вёскі Тушымля, это, так сказать, Гродніцкай гэтай вобласці. Карацей, я зразумеў з гэтай гісторыі, што было 10 рэакцыяў, і вы вырашылі ім дапамагчы, і за гэта вам потым праляцела. Вось Конечно, и коли я подняла, стала идти по инстанции, потому что низшие инстанции не допомагали им. И коли я дошла уже до Генеральной прокуратуры, ну, треба було ж не відписуватися, тому вони що зробили? Їх відправили на апошнім гуманітарному рейсі до хати, але зробили здимок, підключили центральне наше телебачення, ось, і взяли інтерв'ю у того чоловіка, у якого я здимок выложила у сетки, тому що яны апошні раз, коли ми комунікували, вони сказали, що бачили уже свіже здымкі. Спадарня, глядзіце, мы таксама маем сваё відэо. Так. І гэта відэо вось па нашых звестках нідзе не публікавалася. Так. І гэта відэо якраз таки знята адразу пасля вызвалення гэтых людзей, і мы хочам яго разам з вами паглядзець і абмеркаваць. Давайте паглядзім. وتشبني والله في ساعة تانية بس برامي У Беларуси полиция ведала, что мы у лесе. Там было шмат лагераў по 200 человек, по 1000 человек. Шмат лагераў у лесе. Калі ты быў у лесе паміж Польшай і Беларусю, паліцыя казала, ты не можаш вярнуцца ў Менск. Некаторыя людзі паміралі ў лесе. Мы бачылі магілы. Graveyard in forest. Era assurdo era bre. Students in universities and school. Студэнты і школьнікі выходзілі на вуліцы нашых гарадоў. Яны хацелі такіх жа правоў, працы і магчымасцяў, як у студэнтаў у Еўропе, Амерыцы і Канадзе. Students in Europe and America and Canada.
we have land in Iraq and Iran and У нас ёсць зямля ў Іране, Іраку, Турэччыне, Сірыі. Іншыя краіны, вялікія краіны, як ЗША, Вялікая Брытанія, Францыя, Нямецчына, аддалі маю зямлю іншым краінам. Нас курдаў так шмат, але няма сваёй краіны. Што мы можам зрабіць? Што нам рабіць? Вось нашая праблема. what we do? What we do? This our problems. Это удалося, это знайсці такія. Ну, на Може, то так. мы професіонали. Можа, вы зараз ведаеце, што адбылося з тымі мігрантамі? Ці ўдалося ім выбрацца, выжыць, пачаць новае жыццё? Калі я приехала, конечно, я вышла на сувязь з этой маёй сяброўкай, і яна распавядала, сказала, што у іх усё добра. Уже этому маленькому дзіцяці уже 5 гадоў. Як польскія пагранічнікі іх кормілі, давалі малако, приносілі, і яны былі вельмі ўдзячныя. Але ж мяне судзілі за тое, што гэты артыкул гаварыў, это дыскрэдытацыя органаў улады у адносінах да гэтых грамадзян, іностранных гэтых грамадзян. Так вось, мяне зрабілі адказным тым, што я дала неправільныя звесткі, што ніхто над імі так здзеку не чыніў, а чыніў здзек это польская старана. Таму я думаю, што зараз перадачу вашу бачаць, напэўна, і нашы, так сказаць, якія адслежваюць, і польскія службы. Так вось, я думаю, што гэта вельмі цікавая справа, таму што як людзі прыйшлі на нашы землі, хадзілі засланыя казачки с нашей стороны. Ну, кто? Конечно, спадар Тертель гэтым займаўся. И говорили, что приезжайте до нас, в Беларусь, мы вам допоможем выезд зрабіць у Германию, у вас уже там будут автобусы чакать на польской стороне, все уже договорено и так далее. Люди поверили. Наши коллеги расследовали эту справу, так, рассказывали, и это ж не один выпадок такі. Але мяне у гэтай гісторыі ўражвае, па-першае, цана, якую вы заплатили за гэту дапамогу, а па-другое, я разумею и бачу по тым, что вы казали и сегодня у нас эфиры, и после того, як вы вышли, что вы, не задумываючись, зноў бы помогли и протягивали помогать. И гэта тое, что вельмі узрушвае и у вашей громадянской позиции, и просто варта поваги. Вялізны дзякуй, что вы пришли до нас сегодня, поделились своими эмоциями, перш за ўсё, потому что эмоции шчырага сэрца, эмпатычнага, усмешка у человека, які у свае не юныя гады адседзеў 4 гады у гэтай турме, цярпеў нейкія здзекі там гэтыя, і зараз вы тут, а не дома, і вы усміхаецеся, вы рады, і па вашых вачах бачу, што вы прабілі і рабілі добро людзям. Вось вам маё сэрцайка. Дзякуй вялізна, што пабылі з намі. Дзякуй за сябры. Я думаю, што гэта не толькі у Алена Петровна это зрабіла бы, я думаю, што гэта у нас на генным узроўні у нашего народу. Тому дзякуй вялікай за тое, што вы мяне запросили. Конечно, я і хвалявалася крышку, это першы мой такі досвід на тэлебачанні. Гэта не страшно, хвалявацца, гэта не загана. Я нагадаю нашим гледачам, што вы можете у каментарах написать адказ на галоўнае пытанне сённяшняга эфіру. Каму як вы гатовыя дапамагаць? Ну і цяпер, калі мы пачулі гісторыю, эмацыянальную гісторыю спадарыні Алены, тым больш цікава паслухаць вашы адказы. Пішыце пра тое, каму і як вы дапамагалі. І ад праблем сучасных да падзей гістарычных мы заўважылі, што на наступным тыдні будзе адразу некалькі дат, якія варта ўзгадаць. Будзе нагода адсвяткаваць дзень народзінаў Каліноўскага, Касцюшкі, Дуніна Марцінкевіча. Усіх шануем, усімі ганарымся. Усіх ведаем. І калі вы ў Беларусі, то раскажам зараз пра мясціны, якія з гэтай нагоды варта наведаць. Беларусь – краіна з багатай і драматычнай гісторыяй. Каб па-сапраўднаму зразумець наш менталітэт, варта наведаць месцы, дзе нараджаліся ідэі свабоды, літаратуры і нацыянальнага гонару. Мы склалі маршрут па сядзібах і гарадах, якія памятаюць крокі Тадэвуша Касцюшкі, Кастуся Каліноўскага і Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча.
Пачаць гэты шлях варта з Марачоўшчыны, што пад Косавам, дзе нарадзіўся Тадэвуш Касцюшка, чалавек-легенда, герой 2 кантынентаў, чыё імя стала сінонімам барацьбы за вольнасць. Сёння тут адноўлена шляхецкая сядзіба, якая выглядае амаль камерна на фоне велічэзнага і трохі містычнага палаца Пуслоўскіх або Косаўскі палац, што стаіць непадалёк. Менавіта гэты кантраст паміж утульным драўляным домам і манументальнай архітэктурай дапамагае зразумець вытокі характару Касцюшкі, які спалучаў у сабе сціпласць і неверагодную ўнутраную сілу. Ад Марачоўшчыны дарога вядзе далей на захад, у бок Свіслачы, дзе кожны куток прасякнуты духам Кастуся Каліноўскага. Менавіта ў мясцовай гімназіі, якая была інтэлектуальным цэнтрам рэгіёна, фармаваўся светапогляд будучага правадыра паўстання. І хоць будынак не захаваўся ў першапачатковым выглядзе, сама Свіслач з яе помнікам герою застаецца месцам сілы для тых, хто шукае адказы на пытанні нацыянальнай ідэнтычнасці. Недалёка адсюль у Якушоўцы, дзе калісьці быў родавы маёнтак Каліноўскіх, паветра і сёння здаецца асаблівым. Тут, сярод палёў, дзе пісаліся радкі мужыцкай праўды, лягчэй за ўсё ўявіць, як малады Кастусь марыў пра свабодную краіну. Калі ж вам захочацца адчуць не порах паўстанняў, а музыку беларускага слова і нараджэнне нацыянальнага тэатра, трэба скіравацца ў Людзінку, што на Валожыншчыне. Гэта месца было сапраўдным творчым прытулкам для Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча, які купіў гэты фальварак, каб стварыць тут свае неўміручыя камедыі і паэмы. Хоць час не пашкадаваў саму сядзібу, ландшафт Люцінкі, тыя самыя пагоркі і лясы, што натхнялі аўтара пінскай шляхты. Гэта былі мясціны, звязаныя з выбітнымі постацямі беларускай гісторыі. Калі вы ведаеце іншыя, можаце пісаць у каментарах. А мне так прыемна, што я пабачыў Люцынку, непадалёку той Люцынкі нарадзіўся сам, і для мяне Вінцэнт Дунін Марцінкевіч гэта выбітнейшы проста зямляк, якім я ганаруся. І пінская шляхта гэта вот такі класны твор. Калі не чыталі, абавязкова перачытайце ў гонар дня народзіну гэтага выбітнага беларускага літаратара, класіка. І чалавека, які таксама шмат пацярпеў ад расійскай імперыі, між іншым. А перад тым, як мы перайдзем да наступнай тэмы, давайте паглядзім кароткае відэо. Молодые девушки, особенно и женщины в целом, вы же так хотите быть красивыми. Вы всякую заразу на лицо, еще куда-то в тело медом обмазываетесь, если кто-то в парилку идет и так далее. Я же это понимаю, знаю. Самый лучший мед для красоты – это лопата в руки и чистить снег. Поверьте, это самое лучшее средство. Тогда вы всегда будете молодыми и красивыми, желанными для нас, мужиков. Ну вось, месяц таму Лукашенко аб'явіў год беларускай жанчыны, ну і вось, аказваецца, не стрымаўся, прагаварыўся, якую жанчыну ён меў на ўвазе. То бок, усе гэтыя жарты пра невыпадковасць супадзення года каня, вважайце, і года жанчыны, ну не такія ўжо жарты светлыя. Так, і пра тое, каму патрэбны год беларускай жанчыны, і што можна было назіраць у інфапрасторы ў першы месяц гэтага года, мы паразмаўляем з медыааналітыкам Паўлюком Быкоўскім. Вітаем, Паўлюк. Вітаю вас, Паўлюк. Вельмі рада цябе бачыць. Заўсёды ты прыходзіш з нечым вельмі цікавым і расказваеш гэта з нечаканага погляду. Ну вось, спачатку пра гэта відэо. Як тебе падаецца, вось гэта была хатняя загатовачка, ці гэта была імправізацыя, ці, ну, гэта такі нейкі разлік? Таму што, я не ведаю, ну, усе мы заўважылі, што вось Лукашенко, ён такая фабрыка па вытворчасці мемаў. І гэтыя мемасікі, яны з'яўляюцца якраз такі ў такі перыяд, калі, ну, трэба адцягнуць увагу. Вот у мяне канспіралагічная версія. Гэта не выпадкова. А як ты думаеш? Ну, калі галоўны кінолаг Беларусі пачынае выступаць як б'юці-эксперт, напэўна, гэта не выпадкова. Ну, сапраўды, гэта тэхналогія, якая дае магчымасць трымацца ў парадку дня, зрабіць, вкідаваць нешта, чтобы в інфармацыйным полі абмяркоўвалі, і гэта будуць абмяркоўваць. Памятаеце? Раздзявайцеся, работаеце. Ну, там і... Вылечым ковід трактарам, ешце сала. Так, не, ён казаў селядзец. Селядзец перад ноччу есці і гэтак далей, каб не быць тлустым і гэтак далей. Ну, такія парады будуць абмяркоўваць, бо это тое, што
выклікае эмоцыі і выклікае магчымасць абмеркаваць, бо это зразумелыя быццам бы рэчы. Мы тут усе эксперты. А калі ўжо казаць пра год беларускай жанчыны, то тут ёсць і бюрократычныя моманты, ўжо ёсць прызначаныя, Качанова, самае галоўнае за год беларускай жанчыны, ёсць выказванні профільных міністэрстваў і ведомстваў, як яны будуць выконваць паказчыкі года беларускай жанчыны. Але тут я бы хутчэй пагадзіўся з медыэксперткай і гендернай даследчыцай Ірынай Сідорскай, якая кажа, што калі прызначаюць год беларускай жанчыны, то гэта неспроста і гэта нічога добрага жанчынам не суліць. Ну, я вось за 10годдзі працы у журналістыцы якраз вот акурат пачаў працаваць, як ён стаў прэзідэнтам, гэта чалавек, да, і за гэты час я заўважыў, што як толькі Лукашенко ці хто-небудзь з беларускіх палітыкаў бярэцца нешта падтрымліваць, гэтаму вельмі хутка Гэта знікае. гэта Дарэчы, маё пытанне. Як вы лічыце, чаму беларуская жанчына стала менавіта тэмай, галоўнай тэмай 2026 года ў Беларусі? Ну, тут ёсць некалькі версій. Адна з версій, якую я асэнсоўваю, але не до конца, может быть, разделяю, это адказ на траўму, якую нанеслі жаночыя пратэсты 2020 года рэжыму і асабіста разуменню Лукашэнкі, хто ён такі, бо ён заўсёды абапіраўся на жаночы электарат. У значнай ступені жанчыны Беларусі болей, і жанчыны па сацыялагічных пытаннях гадамі былі, сярод іх была большая колькасць тых, хто яго падтрымліваў. Але потым это памянялася, і ў 2020 годзе это ўбачылі. Таму это траўма. А з другога боку, ну, ў прынцыпе, шмат хто, і найперш ужо не малады прэзідэнт Лукашенка маюць патрыархальныя погляды. І тут атрымліваецца, што трэба вярнуць жанчыну на месца. Вот жанчына вырвалася ў 2020 годзе, гэта адзін момант. Але з другога боку, свет мяняецца, і жанчына ўжо зараз робіць сваю кар'еру, будуе сваё жыццё, а тут, аказваецца, яна хоча яшчэ і краінай кіраваць. Таму на словах мы гатовы даць і 30% у палаце прадстаўнікоў, і штосьці яшчэ, але па-сапраўднаму і 27% адрознення па заробках у мужчыны і жанчыны, гэтак далей. Всё разам аказваецца, што в Беларусі нічога не мяняецца. І Лукашенко хоча хаця бы на словах гэта памяняць. Вось сколько? Месяц, да? Мы сёння мінуў. сказалі 1 лютага. Месяц мінуў ужо года жанчыны. Вы што-то заўважыў? Ужо нейкія, не знаю, тэндэнцыі, нейкія трэнды ёсць, і што ўвогуле адбываецца? Нешта змянілася, там, не знаю, больш сталі ўвагі жанчынам надзяляць. Зволілі міністра, зволілі адзінага міністра Адзінага жанчыны. міністра жанчыну звольнілі, але калі так казаць, то правялі паседжанні, на якіх расказалі, што яны будуць паляпшаць. Быццам бы будуць дапамагаць тым, хто нараджае дзяцей, і грашыма, і гэтак далей. Дапамагалі. Але ўсё гэта было. Проста жованыя, перажованыя кажуць. Іншае пытанне, што фармулюецца такі вот запад для дзярж-СМІ, для такой прапагандысцкай машыны, што жанчыну трэба вярнуць на кухню, жанчыну трэба вярнуць да дзяцей, жанчыну, можа быць, вярнуць, ну, як сказаў у навагоднім звароце Лукашенка, труженица должна встречать своего мужчину, і гэтак далей. Ну, гэта... Ну, паглядзіце сіткомы 50-х гадоў амерыканскія, дзе жанчыны хутчэй за ўсё былі хатнімі гаспадынямі і чакалі адзінага кармельца мужчыну, і на гэтым все было пабудавана. Нават в Савецкім Саюзе ўжо не так было, бо жанчыны працавалі, і ну, проста был іншы свет. Вярнуцца ў гэты патрыархальны свет, які будуе прапаганда, ўжо немагчыма. Я, до речі, ти казав про американське, а я вспомнив ще раніше німецьке «Kinder», «Küche», «Kirchen», до «Діти», «Кухня», «Церква». Так. А ці былі ў папярэднія гады прыклады, калі сімволіка года паўплывала на грамадска-палітычную сітуацыю? Ну, напрыклад, там былі якасць, гасціны, зараз Якасць два разы была. Добраўпарадкаванне. Неяк штосьці змянілася, насамрэч? Ну, вот, калі был год народнага адзінства, это была самая вялікая хваля эміграцыі з Беларусі па палітычных прычынах. Ну, я не могу сказать, что это был самый великий всплеск репрессий, але это был самая великая реакция на гэтай репрессии. Ну, такого кшталту заявы, что мы гэтым будем займацца і гэты год вырашыць праблему, ну, наўрад ці ім можна верыць у гэтым сэнсе.
можна паглядзець з іншага боку. Калі ёсць нейкі такі год абвешчаны, то павінны быць нейкія KPI, нейкія паказчыкі, па якіх можна праверыць, ці была спраўджана. Так вот, па году якасці мы маем справаздачы, што чыноўнікі кажуць, ну вот мы рабілі, мы мусім працягваць, бо мы не дасягнулі мэтаў. Да. Як толькі ствараецца цэлюлоза-паперны камбінат, значыць прападзе туалетная папера. Лукашенко больш за 30 гадоў акцэнтуе ўвагу на жанчынах. Увесь час там асобна віншаванне са святам дарагія женшчыны, именно вас з Новым годам, там не толькі з 8 сакавіка. Каментуе знешняя жанчына, актыўна ўдзельнічае ў конкурсах прыгажосці. Дарэчы, дае вось б'юці лайфхакі. Як ты думаеш, як гэта ўсё можна інтэрпрэтаваць вот сёння ў медыяпросторы? Ну, гэта насамрэч з аднаго боку падыходы, якія працуюць, бо шмат каму падабаецца, калі жанчыну падымаюць на пад'едстал, кажуць кампліменты і гэтак далей. Але тут ёсць дакладны падыход да таго, што жанчына не суб'ект, а аб'ект. То бок ад яе не чакаецца, што яна будзе сама нешта рабіць. Яна будзе рабіць тое, што ёй загадана. Яна будзе прыгожай, яна будзе добразычлівай, яна будзе гатаваць ежу, клапаціцца пра дзяцей і гэтак далей, але не больш за гэта. Пры гэтым добрае слова, ну, кажуць, што жанчыны слухаюць вушамі, ну, добрае слова працуе. Але это у тым ліку маніпуляцыя, якая, ну, насамрэч, не сакрэт, што не проста так з'яўляюцца кампліменты, такім чынам мужчыны знаходзяць благасклоннасць у жанчын, ну і вось тут вот... Правяраюць, дзе тая кнопачка знаходзіцца. Дзе тая кнопачка, да. І тут мы бачым, што вот адзін мужчына шукае такую благасклоннасць у электарата. Альфа. Так, але, ну, я не ведаю, ці працуе гэта зараз, бо зараз даволі складана праверыць гэта сацыялагічна. Ну, але вот я заўважыў, што у Лукашэнкі асаблівае нейкае стаўленне да жанчын, і, можа быць, па гэтаму не ставіліся сур'ёзна да Святланы Ціхановскай, да ўсёй гэтай каманды з 3 грацый, і дапусцілі ў свой час іх да выбараў, да? Ну і вот траўма цяперака. Ну так, але вава это ў дзяцей, а у палітыкаў гэта павінна быць разлік. І вот тут мы бачым, што тут быў пралік, зрабілі памылку, недаацанілі тое, якім патэнцыялам можа валодаць жанчына, якую ўспрымалі выключна як хатнюю гаспадыню. Ну, зараз, ну, можна па-рознаму ацэньваць, чаму і як это адбылося, але мы бачым, што Святлана Ціхановская стала сімвалам барацьбы з рэжымам Лукашэнкі і тады ў 2020 годзе, і застаецца зараз на эміграцыі. І з гэтым рэжыму прыходзіцца нешта рабіць. І вот калі Лукашенко абвяшчае год беларускай жанчыны, і вось галоўны яго праціўнік, апанент, это таксама жанчына, то гэта не ёсць так проста. Але я бы прыгадаў, што, напрыклад, першы пост Марины Золотавай пасля таго, як яна выйшла на свабоду, пра жанчын, якія знаходзяцца за кратамі, што іх там сотні, у тым ліку палітзняволеных, і у якіх цяжкіх умовах яны знаходзяцца, у умовах значна горшых, чым у мужчын, бо ёсць больш спосабаў, якія робяць жыццё за кратамі для жанчыны яшчэ больш невыносным, чым для мужчыны. А вось пасля 2020 года сфармаваўся такі моцны нефармальны вобраз жанчыны прагрэсіўнай, self-made woman, такая, якая хадзіла на пратэсты, якая абараняла свае правы, і як ён канфліктуе з дзяржаўным вобразам такой маці, хатняй гаспадыні, пакорлівай, як невестка напісала песню «Беларуская жена», она рубит, сеет, пашет и не жалуется даже. Ну, гэта сапраўды не супадае з пэўнымі стэрэатыпамі, але насамрэч жыццё разыходзіцца са стэрэатыпамі ў прынцыпе. І тут хутчэй гэтыя стэрэатыпы, можа быць, у значнай ступені скармліваюцца з экрана праз дзяржсмі. У рэальным жыцці шмат мяняецца, і людзі... Ну вот, напрыклад, у Варшаве была недавно гісторыя, калі раптам звярнуліся, справа дайшла да суда, калі, аказваецца, беларуская жанчына 7 гадоў біла свайго мужа украінца, і тут все не супадае. І што пішуць у каментарах у гэтай сітуацыі? О, чаго ён 7 гадоў цярпеў, адныя, можа быць, кажуць, але больш каментараў было пра тое, а чаго не цярпіць далей.
Ну, Мне жыццё так больш казалось, складанае. А что там такого, что ему не нравится? Да. Не, Да. ну, насамрэч, жыццё больш складанае, і вось гэтыя вот шоры, яны, з аднаго боку, нам дапамагаюць жыць, бо мы не эканомна ставімся да інфармацыі, когда нас поступае, а з другого боку падманваюць нас. І вось у гэтай сітуацыі, ну, хто ў гэтым рэжыме Лукашэнкі жанчына, якая выступае як суб'ект? Ну, может быть, Наталья Петкевич, может быть, Качанова, хотя и тут можно сумневаться. А вот калі браць сярод тых, хто пратэстуе, мы таких бачым шмат. Ну, все моцныя, усе Будем прыгожыя. спадзявацца так, што нашы жанчыны захаваюць, сапраўдныя жанчыны захаваюць сваю моц, сваю свабоду, свае правы. Дзякуй вялікі, Паўлюк, дзякуй вам за такую цікавую размову. Пра год жанчыны вачыма Лукашэнкі нам расказаў медыааналітык Паўлюк Быкоўскі. Ну, я яшчэ даў бы шанс беларускім гэтым палітыкам, кіраўнікам нешта паправіць. Толькі месяц года жанчыны, хто яго знае, можа і нешта добрае яны зробяць. Але слухайце, пакуль столькі жанчын за кратамі, ну, выпасціце хаця б іх право бліжэйшым часам, і гэта будзе хоць нешта добрае, што вы можаце зрабіць у год жанчыны для жанчын. А зараз мы працягнем размову пра дыктатараў, але трохі такім пад іншым вуглом, хацеў сказаць, соусам. Чаму на першы погляд разумныя людзі падтрымліваюць людажэраў у нашай новай кніжнай рубрыцы, раскажа Крысціна Дробыш. Привет! Я Крысціна Дробыш, раблю аўдыёкнігі і буду вам вяшчаць пра навінкі, інтрыгі і скандалы вакол кніг на беларускай. Прынесла вам на дзіва малавядомы на нашых прасторах скандал. Спойлер, будзе пра падораную Нобелеўку. Сапраўды. Нобелеўку сапраўды ўжо дарылі. Гёбельсу. Так, менавіта яму. Таму самаму галоўнаму прапагандысту Трэцяга райху. Карацей, седачы аднойчы ў аэрапорце, адчула вострую прагу пачытаць кнігу. Сцягнула сабе электронку перакладу на беларускую нобелеўскага лаўрэата Кнута Гамсуна. Кніга называлася «Голад». Ну, думаю, зараз я прыабшчуся да сусветнага і, такі сорам не чытала раней. Дайшла да паловы, калі даведалася, што нарвежскі пісьменнік Кнут Гамсун быў адданым прыхільнікам Гітлера. Настолькі, што падарыў сваю нобелеўскую прэмію міністру прапаганды Трэцяга райху Йозефу Гёбельсу. Кажуць, пасля гэтага чытачы масава пачалі вяртаць пісьменніку ягоныя кнігі. У 1943-м Гамсун асабіста сустракаўся з Гітлерам. Пісьменнік скардзіўся на кіраўніка нямецкай акупацыйнай адміністрацыі ў Нарвегіі, на ягоную празмерную жорсткасць. Карацей, можа, хацеў як лепей. Пішуць, што пісьменнік расчараваўся, а Гітлер раззлаваўся. Але ўсё ж па смерці Гітлера Гамсун напісаў некралог, у якім назваў нямецкага лідара змагаром за правы народаў. Суайчыннікі не даравалі і па вайне судзілі пісьменніка разам з жонкай. Адзначу, што погляды бацькі пераняў старэйшы сын Кнута, які ў 39-м запісаўся добраахвотнікам УСС. Ваяваў і служыў ваенным карэспандэнтам спецыяльнага прапагандысцкага ўзводу. Вернемся да кнігі. Жаданне дачытваць адсохла і адвалілася імгненна. Я не магу, хоць ты трэсні. Не хачу чытаць кнігі аўтара, які з такой жарсцю падтрымліваў генацыд. Карацей, кінула, а пазней мела цікавую размову пра тое. І наткнулася на 3 меркаванні. Маё. Не магу чытаць, таму што аўтар гаўнюк. Другое. Аўтар гаўнюк, а твор тут ні пры чым. Давайце падзяляць. Там жа нічога ў твору няма пра ягоную пазіцыю. Сапраўды, у голадзе нічога няма, ні пра што такое. І трэцяе. Аўтар гаўнюк, твор аддзяліць не магу, але пачытаць цікава. Вы на чыім баку? Раскажыце, што думаеце, ці ўсё ж аддзяляеце аўтара ад твора, асабліва калі сам твор ніяк не звязаны з ягонымі поглядамі. Давайце спрачацца і пабачымся неўзабаве. Ну что, мы тогда віншуем Крысціну з прэм'ерай рубрыкі і хочам задаць вось такое пытанне, ці варта чытаць тых аўтараў, якія пры жыцці супрацоўнічалі з дыктатарамі. Што вы думаеце пра гэта, пішыце ў сацыяльных сетах. Ці, вось Крысціна ж сказала, гаўнюкі, не чытайце. Так, власне, собственно, що тут я Зараз роблю ми з про вами? сусідки, так? Да. А з нами же ж Андрей. Андрей. Быў Паша у нас медыэксперт, а мы маем уласнага, Я думаю, не вырастили свайго медыэксперта. Што там у соцсетках, Андрей? Так, в соцсетках дасюль пануе зіма, маразы і гэтак далей. ладно. Так, і ось першае відэа, якое мы з вами можем паглядзець, выклікае пытанне, это што такое нейрасетка?
ці сапраўды суровая, але рэальнасць. Значит, наступнае відэа са звычайнага віцебскага трамвая учора з'явілася і літаральна за адні сотні не прайшлі яшчэ, як яно падарвала ўвесь TikTok і сабрала мільёны праглядаў. Ну, всяго толькі за сотні, нават не прайшло яшчэ. Пакуль пасажыры ехалі па сваіх справах, зараз вы ўбачыце гэта цудоўнае відэа, у салоне проста праз дзверы патрошачкі, памаленечку пачаў набівацца снег. Скептыкі ў каментарах адразу пішуць, што гэта праца штучнага інтэлекту, маўляў, ну не можа такога быць у жыцці. А гэта трамвай едзе і па дарозе на яго пачынае надзьмуваць. Я не ведаю, адкуль гэта можа быць, але ведаеце, такое як бы сачленение, что называется, громадскага и коммунального транспорту. И людей везе, и потиху и снег так само везе. Так, О, божечки, такие сугробы. Это такая, ведаете, что это инновационная распрацоўка. Трамвай-грейдер. А я думаю, что было прозаично. Проехал этот трактор, который кидает снег, знаешь, отчуль туды, вот, кидал на трамвайные шляхи, и тут трамвай ехал и собрал. Не поспели пацаны разминуться. Не разминулись. Не разминусь, это, говорится, трамвай не объедзе, поэтому была гурба, и он ее собрал. Ну, в принципе, что? Неплохий проект, я думаю, что треба замацаваць. Так что привет распрацоўшчыкам белорусских трамваев, берите на заметочку. Так, транспортную тему мы працягваем. На беларускай мытні пад Менскам заўважылі Бэтмабіль. І гэта зусім не жарт, хіба ў Беларусь прыехаў Бэтмен. Гэта відэа з пляцоўкі Белтаможсервісу. Ён існуе ў рэальнасці? Ён існуе ў рэальнасці і стаіць на Белтаможсервісе на паркоўцы. Это відэа імгненна разляцелася па соцсетках. Это легендарны аўтамабіль. Толькі выгрузілі з кантэйнера, не ведаю, які ён кантэйнер мог залезці, і паглядзець на яго, як жартуюць у каментарыях, збеглася палова мытні. Хутчэй за ўсё, гэта адна з рэплік, створаных на базе амерыканскіх спорткараў яшчэ з 80-х гадоў, і карыстальнікі ўжо фантазуюць, навошта Бэтмен завітаў у Беларусь. Ці то снег прыбіраць, ці то снег прыбіраць, ці то фільм пра беларускага супергероя. Я вот про гэта хотел сказать, что не бывает дыму без огня и не бывает Бэтмобиля без Бэтмена. Дарэчы. Лепей Беларусь уратуе Бэтвумен. Бэтмыш. А вот так. Прилетело. Шмат есть вариантов, свой напишите в комментариях. А теперь у нас рубрика «Видеофакт». Значит, часто дети, ведаете, задаются дивными пытаниями. Например, может, тебе спытали когда-нибудь, кто мацней? Арнольд Шварценеггер ці ты? Проблема в том, что мои дети уже не ведают, что такие Арнольд Шварценеггер, но яны могли бы сказать, а кто круче, Оксимирон или Гнойный? Добра, значит, так ось один з беларускіх блогераў, які жыве, дзе там у нас жыве, так, я уже заблытаўся, коллеги, что там я говорил. Так, які жыве ў Дубаі, ён зняў такі прикольненькі відосик. Ён параўнаў адзін з беларускіх гарадоў з новым месцам свайго пражывання, і это Калинкович, открою вам секрет. И вот он подумал, где все-таки лепей жить. А сапраўды пытанне важное, где лепей, у Дубаях ці ў Калинковичах? Як думаете вы? Ну, я зараз, думаю, напевно... что там, где... Где Ладно. Где снег залетает. Заблытаў я вас. Снег у салон. Давайте поглядим и послухаем, якія привел аргументы этот человек. Увага на экран. Дубай или Калинковичи? Какой город лучше выбрать для жизни? Давайте разбираться. Критерий номер 1 – количество автобусных маршрутов. В Дубае их несколько сотен, а в Калинковичах 1 или 2. Запутаться практически невозможно. Поэтому по критерию 1, я думаю, выбор очевиден. Ну что? Ну, я бы, конечно... Як тобі доказная база? Я съездил бы туды и туды. У Калинковича где-то живут мои однокурсницы. Вот привитание им. А да. Я б лепей в Калинковиче все-таки. Я у Калинковича, так. Ну что, пишите в комментариях, пишите, дороженькі, напоминайте, кому вы готовы допомагать. Я вот уявіў сабе, чым могли б допомагчы наши беларусы, вось гэтыя пассажиры гэтага трамвая, каб яны, там, ці троллейбуса, каб яны, вот, чым там можна было допомагчы, не ведаю, выпихваць гэты снег назад, да. А яшчэ расказвайце, ці варта чытаць кнігу, калі аўтар гаўнюк? Гэта пытанне ад нашай кніжнай эксперткі Крысціны Дробыш. Нам спадабалася гэта слово, мы яго будзем цяпер паўтараць за кожным абзацам буквально нашага тэксту, да. Ну а мы не отпускаем, Андрей, ты погубляйся ў каментары. Мы ад навін беларускіх сасетак пераходзім да сусветных падзей. Нас чакае, як вы думаеце, што правильно, свята агню ў Шатландыі.
На далёкіх астравах Шатландыі прайшло найбуйнейшае ў Еўропе свята агню – фестываль аб Гэлеаце адпраўлення ў Вальгалу. Сотні удзельнікаў з паходнямі прайшлі праз горад Лервік у вікінгаўскіх строях і масках. Фіналам свята стала спальванне драўлянага карабля, сімвалічнае развітанне з зімой і даніна вікінгаўскім караням Шатландыі. Фестываль праводзяць ужо больш за стагоддзя. За апошнія 150 гадоў ён стаў неад'емнай часткай культурнага жыцця астравоў і адным з самых яскравых напамінаў пра спадчыну вікінгаў. Штогод, каб стаць сведкамі гэтага відовішча, сюды з'язджаюцца тысячы людзей. У Чэхіі прайшла адна з самых складаных гонак на сабачых запрэжках. На заснежаныя Орліцкія горы з'ехаліся больш за 100 каюраў з 13 краінаў. Разам з імі каля 700 сабак. Гэта гоначны марафон Шэдвіякаўлунг. Самая доўгая дыстанцыя 300 кіламетраў за 4 дні, з 5 этапамі, у тым ліку ноччу. Траса пролягала праз лясы і горы з амаль 9000 метраў уздымаў. Свежы снег і мароз зрабілі гонку яшчэ цяжэйшай. Гонка была сапраўды вельмі добрая. Я ўдзельнічаю ў гэтых спаборніцтвах ужо 3-й раз, і як заўсёды гэта выдатна для сабак і для людзей. Проста супер. Надвор'е таксама нядрэннае. Так, магло б быць халадней, але і так усё ў парадку. Снегу шмат, асабліва ў гарах. Гонка атрымалася выдатная, і сабакі працуюць вельмі добра. Перамогу на галоўнай дыстанцыі святкавалі чэхі Іржы Вондрак і Роман Габашка. У Китаі хітом навагодніх продажаў стала цацка з вытворчай памылкай. Напярэдадні кітайскага Новага года на найбуйнейшым гуртавым рынку краіны пакупнікі прагнуць упаляваць сумнага чырвонага плюшавага коніка. У яго апушчаны рот і адведзены позірк, хаця паводле задумы цацка мелася усміхацца. Памылка была простая. Працаўнік прышыў рот да гары нагамі. Вытворцы пакінулі памылковую версію продажы і не пралічыліся. Сумны конік хутка стаў вірусным у соцсетках. Яго купляюць хутчэй, чым вясёлага. Падаецца, сёлета вобраз каня нечакана трапіў у настрой працоўных будняў. Шмат каму з пакупнікоў гэта спадабалася. Яны казалі, што ў гэтым ёсць сэнс, што гэты конік адпавядае духу так званых карпарацыйных рабоў сённяшняга дня. Шмат каму ён спадабаўся і продажы пайшлі вельмі добра, таму мы проста працягнулі іх вырабляць. Продажы цяпер сапраўды добрыя. Глядячи на мою вушну, я вирішив бити як это конік, уголки рота униз і одразу становився мімасиком. Всі ми трошки коніки. Да. Ну, тим часом... Файний моноспектакль. Мы не ведали, что он с таким талановитым человеком. Час таким кліво летить, тільки Андрій одна сидишов. Ось він знову з нами. Що там пишуть в соціальних сітках, накоментували нам? Нагадаю, що ми спочатку спитали у наших глядачів, кому яны готовы допомагати, ці вірять у фонди, і вот эта всякая тема. І пишуть нам, що ці задаються питанням, ці мусить Європа, ці хтось звонку, не білоруси, білорусам допомагати нам. Так ось і коментар з гэтага... Так же помагають шмат. Так допомагають. Але у 2020-м протестовцы не заявили, что отстаивают европейские коштовности. То чему Европа мусить моцно допомагати? Секундку, было. Ну, спречно, але меркаванне было. Беларусь обрала демократичний європейський шлях розвиття, как бы. За гэта і змагаемся до гэтага часу. Поэтому вы ошибаетесь, комментаторы. Ну. Так, піша Вожик Патрыёт, фонды працуюць. Гэта адзін з кітоў беларускай салідарнасці. А калі не фонд, то ёсць іншыя шляхі падтрымкі. Набыць паслугі гэтага чалавека альбо неабходныя яму рэчы. Я вось вам адкрыю сакрэт. Жыву на адным з раёнаў, дзе у суполцы беларусаў ёсць больш за 500 карыстальнікаў. І там все мяняюцца сваімі майстэрствамі. Хтосьці робіць торцікі, хтосьці
цирульня, хтосьці яшчэ штосьці, хтосьці машыны, і аднаму такім чынам бартеру. дапамагае. Я таксама ў такім чатику состою, ну не на твоім раёне, і я летом праводзіў майстар-клас по моей любимой гульні в питанг. Просто пробона, Боже як мой. бы, вучыў всіх А нас не жадаючых. клікаў Так ніхто. што скоро лето будем гуляць у питанг, і вас паклічу. Што б гэта не было, але нас не клікалі. Не, я играла в питанг. Адзін я, атрымліваецца. Бачите, как я вбросил тему? Вот так. Пишите, что вы думаете про питанг. Так, на пачатку чуеш, як вязняў караюць за тое, што далі нейкую дробязь іншаму у дапамога ўнутры турмы. А потым глядзіш на змаганні з салідарнасцю на волі і выглядае так, што турэмныя парадкі паўсюль. З добрага пункту гледжання размова пра тое, што людзі, не гледзячы на небяспеку, дапамагаюць аднаму. Беларусы, як нация, которая гістарычна увесь час прыходзілася нам выжываць, у нас узаемадапамога гэта жыццёва неабходная наша рыса. Я вырос у вёсцы, і у нас там просто вот бульбу капаць. Як хадзілі бульбу капаць, ведаеш, да? Я капаю, да мяне прыходзяць усе. Мяне выкапалі, ідзём да гэтага. І как бы не бралі за гэта грошы. Максімум ежу. Ну, пакарміў людзей, там, наліў, вось і ўсё. Гэта как бы талака называецца. Талака. Сусед суседу дапамагаў. Сусед суседу дапамагаў. Трошкі крытыкі мусім прачытаць. Так. Хто ашмеліўся? Не, сцвярджаецца. Так, фонды працуюць, але шмат робіцца тапорна. На рахункі беларускія пераводзяць сродкі з Еўропы. Да атрымальнікаў прыходзяць КДБшнікі, ведаюць такія выпадкі, то дапамога сем'ям. Всякае, напэўна, бывае. Я думаю так, што можаш зрабіць лепей, попробуй зрабіць лепей. Вось, таксама меркаванне. І пытанне ад вожыка-патрыёта уласна. А з якіх рахункаў мусяць прыходзіць грошы? З кітайскіх? Сам факт пераводу з замежных рахункаў лічыцца злачынствам, то праблема ў краіне. Ну то таксама каментатары файна, што сур'ёзная праблематыку, трэба праглядацца, рабіць так гэта журналісцкае расследаванне прынамсі. Так, мінімум. А вось і трошку расслабімся, дарэчы. Днямі мяне зноўку напаткала беларуская салідарнасць. Снежная навала, а тут абсалютна выпадковы чалавек на машыне спыніўся і прапанаваў мне падвесці. О, Вот гэта салідарнасць, на которой ўсё трымаецца. Там гарбатка аднаго пачаставаць, там, і так далее. Мой знаёмы тут, Сергей Мільянец, пра яго многія чулі. Ён там выцяў сабе нагу, але ён прывык вазіць гарбатку на прабежкі там польскіх і беларускіх спартсменаў у любую пагоду. І вось з пабітай нагой гарбатку дастаўляў і паіў спартоўцаў. Узгадаем, як падчас пратэстаў дапамагалі адзін аднаму людзі. І галоўны, апошняе, як прыклад салідарнасці беларусаў з беларусамі, наўпрост унутры нашага чату, калі ласка, паглядзіце і ўчытайцеся, адной з нашых карыстальніц патрэбна дапамога для нагляду за хатнімі жывёламі. І вось тут я бачу, ідзе вельмі шчыльна перапіска, людзі шукаюць аднаму, яны кампілююцца і думаюць, як, што, каму дапамагчы. Хочу сказаць, што гэта ўжо становіцца з'явай, гэта ўжо не першы раз, калі беларусы нашых, хто прыходзіць у чат, наша чатлане, групуюцца, каб дапамагчы аднаму. Нядаўна дапамагалі беседзе. Вот. Добра, ну, как бы пішыце, працягвайце дзяліцца меркаваннем. Нам гэта вельмі важна. Дзякую, што вы пішаце. Так, і калі вам бяспечна, не забывайце падпісвацца, ставіць падабайку, дзяліцца нашай трансляцыі. І на званочак. Гэта нас вельмі матывуе, натхняе. Як і добрая музыка, дарэчы. Наивна, стомлена.
Тун-тун-тун-тун. Ой, мы тут трохи затанцаваліся са Светай. Вы глядзіце раніцу з Белсатам. Гэта Анатоль Шырвель і Святлана Дзянкоўская. І мы, ведаеце, дзе мы ў студыі раніцы з Белсатам. Да. Сёння мы з вами натхняліся прыкладамі неверагоднай смеласці беларусак, беларускай салідарнасці. А пытаем мы пра тое, каму і як вы згодны дапамагаць, як вы ставіцеся да фондаў, да суполак, якія дапамагаюць беларусам. Пішыце, калі ласка, свае адказы ў каментарах. Да, як вы ставіцеся да чацікаў пад нашай трансляцыі, дзе можна таксама дамаўляцца аб дапамозе адно аднаму. Ну і пішыце таксама, што ў вас з надвор'ем, таму што, ну, здаецца, ў нашу родненькую Беларусь зноў прыйшлі моцныя маразы, якія пратрымаюцца да, як кажуць сіноптыкі, да сярэдзіны аж наступнага тыдня. У інтэрнэце безліч фотачак таго, як выглядаюць беларускія гарады і вёскі. І вось што цікава, у маразы можна нават пабачыць даволі рэдкія прыродныя з'явы. Такія, напрыклад, як светавыя столбы. Светавыя столбы. Давайте паглядзім, якія яшчэ дзівосы можна падкідваць зіма. 2026 год сапраўды здзівіў сваёй снежнасцю. Працяглыя маразы, устойлівы снег і сапраўдная атмасфера зімы стала рэдкасцю для апошніх гадоў. Згодна гідрамету, апошні раз нешта падобнае беларусы бачылі гадоў 10 таму. Для сённяшніх дзетак такі снег ужо выглядае як дзіўная з'ява прыроды, але было чаму здзівіцца і дарослым. Гэтак узімку беларусы сустрэлі даволі рэдка для нашай краіны палярнае або паўночнае ззянне. Яно ўзнікае ў выніку ўзаемадзеяння зараджаных часціц сонечнага ветру з магнітным полем зямлі і атмасферай. Найчасцей ззянне бачаць у Скандынавіі або за палярным колам. Але падчас моцнай сонечнай буры яно апусцілася і ў Беларусь. Некаторыя з'явы могуць быць наколькі прыгожымі, настолькі і небяспечнымі. Нядаўна амаль уся краіна адчула на сабе, што такое ледзяны дождж. Ён узнікае тады, калі ападкі падаюць у выглядзе дажджу, але каля паверхні зямлі трапляюць у мароз. Кроплі вады не паспяваюць замёрзнуць у паветры і імгненна пакрываюць дрэвы, дарогі, дамы і правады суцэльнай шкляной скарынкай лёду. Ледзяны дождж становіцца прычынай аварый, транспартных праблем і адключэнняў электрычнасці. Адна з самых эфектных з'яў, якую зафіксавалі беларусы – светлавыя слупы. Сапраўдная сенсацыя на фотаздымках, зробленых у Лунінецкім раёне і Берасці. І там відаць, як горад нібыта пранізваюць каляровыя лазерныя прамяні, што стварае футурыстычную, амаль кінематаграфічную карціну. У паветры ўтвараецца мільёны ледзяных крышталікаў. Яны павольна апускаюцца і працуюць як гіганцкая люстэрка, адлюстроўваючы святло наземных крыніц. Цяпер жа згодна з эколагамі, што трубяць пра змяненне клімату, ў Беларусь калісьці могуць завітаць таксама перламутравыя аблокі, калі сонечнае святло, якое ідзе з-за гарызонту, пераламляецца ў крышталях лёду, ствараючы пералівы, падобныя на бляск перламутру. Таксама да нас можа завітаць юкімарыма. Працэс, калі кавалачкі інію, падобныя на пенапласт, што пад уздзеяннем паветру пачынаюць каціцца па паверхні, намотваючы на сябе новыя крышталікі. Цікава, ці бачылі вы ў жыцці нешта падобнае? Пішыце ў каментарах. Увогуле, прырода, яна крыніца бясконцых цудаў проста. Ну, а наш наступны госць сёння інжынер Михаил Бородкин. Ён таксама стварае, як в маім уявленні, нейкія цуды, складае прыкладанне для тых, хто хоча сачыць за сваім здароўем. Што гэта за прыкладанне, як яно працуе, каму будзе карысна, можа быць, нават і нам. Зараз пра гэта пагаворым. Вітаем, даражэнькі, ў нашай студыі. Вітаем вас, Михаил. Скажите, калі ласка, а хто вы по профессии и як вы задумали гэты зацікавіліся Health Tech? Наверное, все это из... Health Tech? Так, на початку, да, так, Health Tech. Наверное, все это из личного опыта. У меня дед умер от сердца, когда ему было всего 57 лет. И когда у меня какие-то там странные ощущения в груди появились, я как инженер решил разобраться, в чем дело. И врачи не могли определить долго. То есть приезжал ночью там в скорую. Они говорят, да все нормально, с тобой все здорово. Я как инженер к сердцу относился как к насосу. Я подумал, почему бы не попробовать применить методы диагностики, вибродиагностики, такие же, как к обычным моторам. И вот на удивление увидел сигналы, и с этого все пошло. Не перастаю здзіўляцца тое, як людзі розных прафесій зусім па-іншаму могуць падысці да праблематыкі, ну, медыцыны, напрыклад, інжынер, медыцына, здаецца, там, мы б там нешта, а ён так, а як вібрацыі? З чаго пачалася распрацоўка вось гэтага HeartScan і Open SCG? Як узнікла ідэя стварэння прыкладання для асочвання рухаў сэрца? Да? Ну, вот, зразумела, што былі страхі, дзед, сам нешта, а вот калі такая
А попробуй-ка я зробить. Я как раз изучал вибродиагностику двигателей обычных автомобилей. И тут слышу, у меня сердце странно застучало, и я думаю, интересно, а если попробовать снять вибрации с груди, да. И первый момент, когда я сигналы эти рассматривал, я думал, что все, Нобелевская премия у меня в кармане. Потому что я просто изобретатель, который никто такого не умеет. Стетоскопом слухового двигателя? Телефоном. Телефоном. Ну да, у моего отца был такой с советских времен с щупом стетоскоп для машин. И как бы вибродиагностика развивается, есть разработки в этом направлении. Но для сердца, я думал, что я первый, оказалось, что нет. Хорошее все-таки. Это на самом деле еще в советской космической программе использовали. А з якімі цяжкасцямі вы сутыкнуліся на першых этапах распрацоўкі без медицинской, я так разумею, лицензии, сертификации? Попробую угадать. Денег нет, программ нема, нет, нечто другое было. Ну, кстати, наверное, не эти постоянные проблемы, а самое, как для дата-сайентиста, для меня самое важное — данные. И самая большая проблема — нет данных. Например, моя мечта диагностировать ишемическую болезнь сердца — это скрытые убийцы, и мы теоретически можем это делать на ранних стадиях. Но для этого нам нужны только данные. То есть верифицированные данные от медицинского центра, партнера, который предоставит. Миша сказал, вот это магичное словозлучение такое. Дата-сцентист — это человек, который працуе с биг-датой, это с массивами дадзеных, да, я расшифровал. Добра, а як вось гэта працуе ўсё? Як карыстальніку запісаць дадзеныя, каму гэта аплікацыя, гэта прылажэнне падыходзіць, якія высновы на падставе гэтых дадзеных можа зрабіць, напрыклад, не я сам, а мой лекар, напрыклад? Вообще работает эта сейсмокардиограмма так же, как ученые изучают землетрясения. То есть они меряют вибрации сверху и узнают, что происходит внутри. Точно так же мы можем и померить ваше сердце, узнать, какой пульс у вас. Да, Миша, я как раз вот... Давайте паспрабуем, спампавалі. Ведаў, што ты прыйдзеш, я вот зайшоў на гэты сайт, Heartscan EPP, да, і тут нешта ёсць. Што тут рабіць? Паказвай, карацей. Ну, давайте попробуем померить пульс. Что такое? Инфаркт. Лучше всего лечь, но должно работать и так. Вялікае задавальненнем паляжу наўпростым эфіра. Я тут, я з вами. Да. 10 секунд буквально идет измерение. Мы сделали это первое в мире. Нужно дышать? Нет, разговаривать, смеяться нельзя, но испортят данные. Вот. Как сказал, не смеяться. Можно на мне попробовать. Шервелю сказали, не смейся. Света больше Я не буду смеяться, не буду размовлять, я больше серьезно подойду. Ой. Ну и ошибка измерения. Ну, на женщинах всегда лучше показывать, потому что и женщины, и их спутники лучше запоминают. Я не серьезно абсолютно. Давайте попробуем на мне. Светлана, ты же серьезная. Не можу стать? Нет? Что там адбываецца, что мы там бачым? Там на экранчику ідзе такая малюначак, як асцылограф, все равно, як кардыаграма сэрца, да? А калі я говорю, яна не ўплывае мае вібрацыі голаса? Уплывает. Самопомылка? Наверное, я просто нервничаю и трясу рукой. Хорошо, а вот калі б я паспрабую, пакуль ты будешь казаць, я вот буду сам себе мерить. То есть это микровибрации грудной клетки, как сердце внутри бьется. И работает не для всех людей, потому что одна из больших наших проблем, то что у нас у всех, мы все разные, и сердце может расположено быть горизонтально, вертикально, и поэтому сигналы очень разные. Но мы уже собрали больше 2 миллионов пользователей, 500 тысяч измерений нам пользователи задонатили, чтобы мы могли использовать их в своих исследованиях, и поэтому у нас самый большой объем данных в мире собран такой. И что насамрэч пасля показывается у гэтым? На веб-сайте можно, он говорит только пульс, это нас попросили пользователи... Не працуе. Ну, я думаю, что гэта асаблівасці майго устройства не выцягвае гэтай эпловскі iPhone. График движения сердца. Для веб-версии нас попросили наши пользователи, благотворительная организация, которая скрининг детского здоровья в Сенегале делает, и они говорят, нам все не нужно, нам вот только пульс.
Я так разумею, што вось гэта аплікацыя, гэта прыкладанне дае, но дазваляе просто, ну, на чым эканоміць? Не трэба ніякага спецыяльнага абсталявання, просто смартфон прыклаў. Я решил свою проблему с аритмией. Я делал его для себя, и решил свою проблему, и решил, что это может быть Это больше. монитор, который постоянно с тобой. Вось не трэба гэтую скрыночку. Когда странное ощущение в груди, сразу можно замерить, распечатать, принести к Я врачу. сабе спасылачку захаваю. Самастойна немагчыма гэта распазнаць. Трэба ісці да лекара, каб інтэрпрэтаваць дадзеныя. На мой взгляд, можно. Но и это я могу. Как моя команда медицинская говорит, что я уже наполовину кардиолог. А так пользователи графики не любят смотреть. И не все даже врачи поймут сразу, что это такое, как распознавать. Мы сделали небольшую такую шпаргалку по просьбе американских врачей. Привели несколько патологий, которые явно заметны на графиках, на результатах. Ну, а вось, но пользователю тяжело будет. Якія моманты важна трэба ўлічваць падчас карыстання гэтым прыкладаннем? Не разговаривать. Не размаўляць, не смеяться. Лучше всего лечь, да. И провести измерение. Да что ж такое? 10 секунд. Нельзя разговаривать. Вот яно чаго. Эти микровибрации, они очень тонкие. И даже если шевелишься, трешься одеждой, это все... И поэтому оно выдае, как бы, замест того, каб даваць недакладныя дадзеныя, прыкладанне піша памылачка. Да. Это значит, калі б я зараз маўчаў, што мне цяжка, канешне, как вядоўцу ранішняга эфіру зрабіць, то было б усё добра. Можа, все это задасе пытанне, а я памаўчу якраз гэту мінуту. А дзе можна спампаваць гэтае прыкладанне і можа скарыстацца вашай прыладай? Где? В Web Store, в Play Market оно доступно, можно скачать и использовать для мониторинга. Но это больше интересно для людей, у которых проблемы с сердцем, с аритмией. Когда я первый раз данные сбросил удаленно аритмологу свои, и как бы страшно стало, что она рассказала про мое сердце, видя только эти данные. А ці можна спампаваць гэтае прыкладанне ў Беларусі? Ось у нас пытаюцца нашы гледачы. Ніякіх там абмежаванняў, нічога такога няма, да? А што будзе далей? Гэта стартап, што павінна адбыцца з ім, каб ён стаў адзінарогам? Каб купила яго яка-нибудь Google ці Meta? На больное наступили. Я знаю. Но скалировать, увеличить до единорога у нас пока не получилось. И, конечно, сертификация — это такой серьезный барьер. Как я говорил, две проблемы — это данные и вот сертификация. Потому что сертификация на американский рынок — это $миллионы, несколько лет для того, чтобы получить. И с негарантированным результатом. Поэтому с этим пока есть сложности. Но приложение успешно, оно работает, приносит небольшие деньги. А в каких краинах уже врачи имеют досвид працы? Больше всего мы ориентированы на американский рынок, он лучше всего окупается, но оно доступно по всему миру. Пользователи у нас вот есть и из Африки, и из Англии. И моя цель, когда я создавал это приложение, сделать мир чуть-чуть лучше, мы точно реализовали. По отзывам клиентов, пользователей мы видим, что мы даже спасли нескольких людей, и это очень, очень так приятно греет команду. А можно про это подробязнее, про выпадки выратования? На сервере я вижу в данных наших иногда даже, когда хочется позвонить человеку этому и сказать: дружище, нужно срочно в скорую, потому что, ну, я вижу, что очень серьезный кризис у него сердечный. Мы не имеем права этого делать, потому что это будет уже оказание медицинских услуг. Но... Если алерт некий проходит у пуш-поведомлений, типа, у тебя там совсем плохо. Это медицинский сервис тоже не имеем права делать. Да. То есть мы не имеем права ни диагностировать, ни говорить ничего. Можем сказать, что это похоже на... Но с долей помогче, то як? Ну, например, один человек поехал в скорую и потом нам написал в отзыве, там, ничего серьезного не оказалось. Плохой отзыв. Ничего серьезного не оказалось, я потратил время на такси, на кардиолога, а мы были очень довольны, потому что у человека самосознание, и он будет заниматься здоровьем. Кардиологи из Англии, они посоветовали пользователю постоянно мерить и принести им распечатку, потом стопку распечаток, чтобы контролировать во времени. А американские врачи, они очень интересно говорят, они используют это приложение не для диагностики, а со всеми пациентами как элемент маркетинга, когда они вызывают у клиентов
вау-эффект, что вот космические технологии у вас в телефоне. Зацикавленность в своем здоровье. Они мне так и сказали, говорят, этот клиент придет домой, он расскажет с друзьям, семье, знакомым, и они потом придут в наш частный медицинский центр. Это было неожиданно даже для меня. Могутно. Ну что ж, Вот такие, как называется, мы так по-хорошему здзіўлены. На самой справе вось гэтыя інструменты самадыягностыкі, яны, конечно, не заменяць урачэй, але, ну, прынамсі... За этим будущее 100%. Врачей не хватает, а такой инструмент, он позволяет делать удаленный триаж. Есть ли проблемы, нужно ли тебе УЗИ или нет? Потому что несколько врачей нам уже написали, они делают такие измерения параллельно с УЗИ сердца. И они заметили очень высокую точность, и некоторые параметры им не нужен теперь УЗИ для того, чтобы узнать от пациента. Ну, хочется пожелать поспехов тогда, так, правда? Так, спасибо большое. Что, ну, как бы, слухай... Спасти еще больше людей. Да, каб стаў адзінарогам, каб гэтыя дадзеныя сабраліся. Карацей, карыстайцеся вось гэтай прыладай, гэтай аплікацыяй і збіраем для Михаила Бородкина, стваральніка гэтай аплікацыі, биг-дату тую самую, которая дапамагаць яшчэ большай колькасці людзей. То бок, гэта што? Гэта зноў пра беларускую салідарнасць. Дзякуй вам вялікі, Михаил. А нас уже чакае Ганна Прышывалка, яна прынесла навіны з апошніх модных паказаў. Вау. Вітаю, сябры! З вами рубрика «Раніца на стылі». Толькі што прайшлі тыдні мужчынскай моды ў Мілане і Парыжы, якія дэманстравалі калекцыі, тренды і асноўныя тэндэнцыі ўжо на наступны восеньска-зімовы перыяд. Пра гэта і будзе сённяшні агляд. Але тое, што калекцыі былі мужчынскія, не значыць, што жанчынам будзе нецікава. Наадварот, дзяўчаты, усім раю паглядзець паказ Дольче Габбана. Там такі кастынг, што яго можна на дзявочніках паказваць. Але менавіта за гэты кастынг вакол брэнду разгарэўся вялікі скандал. Брэнд абвінавацілі ў расізме, бо ў паказе бралі ўдзел мадэлі аднолькавага тыпажу і колеру скуры. Скандалы для фэшн-індустрыі – звычайная справа. Але вернемся да мужчынскай моды. А яна кажа, што можна быць франтам, мачо і джентльменам у адным флаконе. Што для гэтага патрэбна? Па-першае, нагавіцы павінны быць доўгія, да самай падлогі, шырокія, свабодныя, за шчыпамі або стрэлкамі, кішэнямі і якасным скураным поясам. Ну, праўда ж, уже пэўна прыйшоў час зняць караценькія і вузенькія штонікі. Па-другое, здаецца, усе дызайнеры нібыта дамовіліся і павымалі з бабулінага, або хутчэй нават дзядулевага куфра вінтажныя рэчы, такія як запінкі, брошкі, зашчыпы на гальштукі, гадзіннікі на ланцужку, рагавыя аправы для акуляраў і нават святочныя палеты з мундзіраў. Безумоўна, каб насіць такія рэчы, трэба валодаць пэўнай доляй самаіроніі і крэатыву. Не абавязкова купляць такое ў люксавых брэндаў. Можна проста натхніцца і набываць вінтаж або вырабы лакальных брэндаў. Галоўнае спалучэнне – нагавіцы і шыкоўныя аб'ёмныя шведры. А таксама нагавіцы з кашуляй і пінжаком. Але фішка ў тым, што гэта не абавязкова павінен быць камплект. Усе адзінкі вобразу могуць быць розных колераў і матэрыялаў, абы добра спалучаліся паміж сабой. Асноўныя галаўныя ўборы – кепкі з брылькамі і каляровыя бейсболкі. Асноўны колер – шэры, бо з ім цудоўна спалучаюцца іншыя, напрыклад, ружовы, чырвоны, блакітны. Каб не выглядаць занадта дарослым, сур'ёзным і афіцыйным, дададзём лёгкай неахайнасці, бо гэта таксама тренд. Штосьці непрасаванае, лёгкая няголенасць, адрослая стрыжка. Ну і не трэба быць зашпіленым на ўсе гузікі ў прамым і ў пераносным сэнсе. А калі для вас гэта ўсё занадта сур'ёзнае і дарослае, то, канешне ж, можна збіраць вобразы ў болей штодзённым і нават спартыўным стылі. Але заўважце, што цяпер на змену мінімалізму, ціхай раскошы і олд-мані прыйшоў бессаромны максімалізм са збыткам шматслойнасці, тэкстураў, колераў і аксесуараў. Але гэта не галоўнае. Галоўнае – гэта ваша усмешка, добры настрой, агонь у вачах і упэўненасць у сабе. Запомнілі? А цяпер смялей укараняйце і да новых сустрэч! Дзякуй, Ганна. Мы быццам бы самі пабылі на модным паказе.
Ну, чаму быццам бы пабылі прама і паглядзелі на Аню так. і на модныя паказы. Ну і гэты культурны вайп не будзем губляць, я так думаю, бо ад моднага подуму мы пераходзім да выставы, якая нядаўна адкрылася ў Варшаве. Яна называецца «Беларусь. Галасы забароненых кніг». Пра саму выставу, пра кнігі, якіх так баіцца лукашэнкаўская улада, нам распавядзе, як вы думаеце, хто? Сама старшыня беларускага ПН-цэнтру Тацяна Недбай. Вітаем у нашай студыі, спадарня Тацяна. Добрый ранец, Татьяна. Хотела запытаць, ці можете вы прывесці прыклад адной забароненай кнігі ці гісторыі з выставы, якая, на вашу думку, найбольш выразна паказвае стан беларускай культуры? Вось боюсь, што не, тут адной кнігай не абыдзешся, таму што тут трэба разглядаць гэтую сітуацыю ў яе поліфаніі. Я бы тут назвала бы кнігу Альгерда Бахарэвіча «Сабакі Европы» як такі яскравы прыклад забароненых кніг. Яна была першая кніга, прызнаная экстрэмісцкай, і была выдадзена яшчэ ў 2017 годзе, а прызнаны экстрэмісцкай быў наклад, які выдадзены ў 2021 годзе. «Сабакі Европы», Альгерд Бахарэвіч. Так. Але акрамя гэтага я павінна таксама назваць кнігу Кацярыны Андрэевай і Ігара Ілеша «Беларускі Донбас», якая таксама трапіла ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, і мы ведаем, што зараз і Кацярына Андрэева, і Ігар Ільяш знаходзяцца ў зняволенні. Ага. А за што гэтыя кнігі? Ну, Донбас, ясна, ну, незручная тэма, і альтэрнатыўны погляд на альтэрнатыўныя дзяржаўныя ідэалогіі. А «Сабакі Европы» за што? Вось таму я і кажу, што вельмі складана знайсці адну кнігу, якая патлумачыла гэтую гісторыю, таму я падабрала тут некалькі кніг. Там яшчэ колькі. Давайце пра астатнія раскажам. Калі «Сабакі Европы» гэта савецкая Беларусія за дзень да забароны напісала, за што гэтая кніга будзе прызнаная экстрэмісцкай. Там было напісана, там доўгая была фармулёўка, але галоўнае, што распальвае варожасць паміж чыноўнікамі, сілавікамі і людзьмі. То Альгерд распальвае, конечно. Альгерд распальвае. Гэтая кніга, безумоўна, пра сітуацыю вайны ва Ўкраіне, якая пачалася ў 2014 годзе, і пра тое, што адбывалася, пра удзел беларусаў з абодвух бакоў гэтага фронта. І, безумоўна, гэта незручная праўда для ўлады. Вось гэта стала падставай для забароны. Кніга Святланы Алексіевіч, якая не знаходзіцца ў спісе забароненых кніг, а ў нас іх ёсць два афіцыйныя: спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў і спіс матэрыялаў, якія шкодзяць нацыянальнай бяспецы. Яна не трапляе ні ў адзін з афіцыйных спісаў, але пры гэтым яна вымаецца з бібліятэк, яна не можа распаўсюджвацца ў кнігарнях, і тут гэта робіцца альбо па званку, або з меркаванняў самацэнзуры. То бок абодва... Вы же понимаете, давайте на всякий случай, прежде чем давайте уберем, мало ли что. Да? Вельмі шмат сведчанняў ад вызваленых палітвязняў пра тое, як з турэмных бібліятэк гэтая кніга знікае. Больш за тое, вязні, каб яе не забралі з паліцбібліятэк, не вяртаюць яе бібліятэку, а перадаюць адзін адному, і я ведаю пра такія выпадкі спробаў захавання гэтай кнігі сярод чытачоў турмы. Гэта кніга «Цынкавыя хлопчыкі», гэта пераклад на польскую мову, але насамрэч тут важна імя аўтаркі, бо забараняюць Святлану Алексіевіч. Усе яе 5 кніг складана знайсці ў бібліятэцы. Я памятаю, як кнігі, як «Цынкавыя хлопчыкі» друкаваліся ў адной з газет, перш чым выйсці, і я чытаў. Саша Філіпенка «Слон». Таксама гучная забарона. Нашы аўтары. Так, кніга, у мяне тут расійскае выданне, але яна выйшла таксама і па-беларуску ў выдавецтве «Гутенберг». Але у мяне тут ёсць, конечно, яшчэ і Павел Северынец, таксама з забароненай кнігай «Каменнае сэрца». У мяне тут, на жаль, няма з сабой кніг гістарычных, так проста склалася, што я іх не змагла прынесці, але гэта вельмі важная таксама ілюстрацыя, чаму кнігі забараняюцца, бо гэта гістарычны наратыў, з якім не згодны беларускі рэжым, які пярэчыць афіцыйнай версіі беларускага рэжыма. І што дзіўна, туды трапляюць кнігі, якія выйшлі ў 90-е гады, выйшлі ў нулявыя гады, то бок тое, што было 30 год нармальна, в прынцыпе, прымальна, сёння забараняецца. Або ёсць яшчэ вельмі, на мой погляд, красамоўная ілюстрацыя кнігі Уладзіміра Арлова, якія раней, яшчэ за часоў Макея, былі ў складзе падарункавых пакетаў для замежных дэлегацый, сёння таксама прызнаюцца экстрэмісцкімі, забараняюцца. То бок вось такое абсалютна непаслядоўнае, ну або наадварот паслядоўнае, таму што мы разумеем, што адбываецца фактычна адмена, скасавання ўсяго таго, што прывяло
голода 20-го года і спрабуюць сцішыць гэты А голас. там жа яшчэ кніга аднаго набелянта. Мы Святлана Алексеевич уже показалі. Так, у нас ёсць кніга кніга Алеся Беляцкага і кніга Максіма Знака. І тут гэтыя кнігі паказальныя тым, што вось гэтыя матэрыялы гэтай кнігі былі напісаныя падчас першага зняволення Алеся Беляцкага з 11 па 14 год. Гэтая кніга складаецца з тых тэкстаў, і гэтыя кнігі для мяне ілюстрацыі. Все мы чулі пра тое, як зараз выходзіла вось гэтая вялікая група палітвязняў 13 снежня, і яны расказвалі пра канфіскаваныя рукапісы. Ва ўсіх, каго гвалтоўна вызвалялі і гвалтоўна перамяшчалі ва Ўкраіну у гэтым выпадку, у іх пазабіралі ўсе, нават афіцыйныя прысуды. І Федута, так. У нас было шмат такой непублічнай інфармацыі да гэтага вызвалення, але з выхадам вось вялікай групы палітвязняў гэта інфармацыя стала публічная, Максіма Знака. І вось паглядзіце, гэтая кніга была напісана, гэта творы напісаныя цягам першага года ўзняволення. Мы дакладна ведаем, і Максім пацвердзіў, што ён пісаў і пазней, штосьці ён дасылаў, але яно не даходзіла. Адну кнігу ён напісаў двойчы, яе знішчылі, ён яшчэ раз яе напісаў, яе зноў забралі. І гэта тое, што мы як супольнасць, як беларусы страчваем. І тут я хочу вернуцца да Іліяды Гамера, бо гэтая кніга, зноў жа, яна не знаходзіцца ў спісе забароненых кніг, але яна 100 год таму была перакладзеная Браніславам Тарашкевічам, і да нас дайшлі толькі 2 песні з гэтай кнігі. Тарашкевіч. У турме таксама, зрэшты, была перакладзеная. Да нас дайшлі толькі 2 часткі Іліяды, але мы ведаем, што яна перакладзеная ўся. У яго былі канфіскаваныя гэтыя пераклады ў турме і хутчэй за ўсё знішчаныя. Невядома лёс, ці дзесьці ў архівах ляжыць, якія дагэтуль закрытыя, ці знішчаныя. І такім чынам, Іліяда, яна не крытыкавала нават уладу 100 гадоў таму. Гэта тэкст, і гэта наша унікальная сітуацыя, бо забарона кніг не штосьці эксклюзіўная беларуская практыка. Паліцішча можна пачуць. Так, гэта ў прынцыпе адбываецца ў іншых краінах. Наша унікальнасць сітуацыі ў тым, што забараняюць кнігі таму, што па-беларуску, таму што на беларускай мове. Слухайце, а што з імі адбываецца з гэтымі кнігамі пасля забароны? Куды яны? Яны іх ізымаюць з фондаў. Мяне цёця працавала калісьці ў бібліятэках, я разумею, што гэта значыць, што хутчэй за ўсё іх на макулатуру. Штосьці адпраўляецца ў спецхраны, штосьці ў макулатуру, штосьці, калі мы кажам пра канфіскаваныя рукапісы ў турме, тут няма адназначнай пацверджанай інфармацыі, але людзі, палітвязні сведчаць пра тое, што спальваюцца. Проста спальваюцца гэтыя рукапісы, якія канфіскоўваюцца. Я думаю, на аукцыён іх выставяць потым. Хацелася б верыць у тое, што штосьці можа захавацца, але мала надзеі на гэта. Мы можам звярнуцца да тых людзей, которые зараз у вязніцах ахоўваюць нашых палітвязняў. Калі ўжо патрапіў вам у рукі нейкі рукапіс, і вам загадалі яго забраць, захавайце. Вы свае імёны запішыце ў гісторыю людзей, которые выратавалі частку страчанай беларускай літаратуры, сучаснай, навейшай. А вось па якіх прыкметах адразу можна вызначыць, што кніга будзе небяспечнай для беларускай улады? Такі чек-ліст. Хутчэй за ўсё, тут ёсць такая цікавая штука, што недастаткова абгрунтаваныя рашэнні. Я казала пра 2 афіцыйныя спісы. Гэта спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў і спіс матэрыялаў, якія шкодзяць нацыянальнай бяспецы. Там не толькі кнігі. Там і медыя, і старонкі ў сацыяльных сетках, там все што заўгодна. Кнігі ў тым ліку. Мы, як беларускі ПН, выбіраем з гэтага мастацкія кнігі, і не толькі мастацкія, гістарычныя, таксама выбіраем з іх кнігі і змяшчаем гэты спіс менавіта кніг на нашым сайце. З усім гэтым можна азнаёміцца. І тут першы спіс, ёсць спецыяльная камісія, якая прымае рашэнне, там усе таксама імёны пералічаныя, і гэта таксама вельмі цікавае сведчанне будзе для гісторыі, хто ж прызнае старшыня камісіі Лілія Ананіч, хто прызнае гэтыя кнігі экстрэмісцкімі, і пасля на падставе заключэння гэтай камісіі суд прымае рашэнне. Пры гэтым фармальна можна абскардзіць, але гэта ўсё вельмі складана зрабіць у практыцы, таму што часта судовыя пасяджэнні закрытыя, трапіць на іх вельмі складана, патрэбны дазвол суда, каб трапіць, немагчымы дыстанцыйны ўдзел. Каб трапіць, каб суд дазволіў, трэба абгрунтаваць сувязь аўтара і кнігі, або
трапіць на суд можа толькі той, хто прызнаны судом зацікаўленай асобай. Вельмі складана, і абгрунтаванні яны вельмі тыповыя для вельмі розных кніг. Вельмі складана зразумець, чаму ж дакладна кніга забаронена з гэтых абгрунтаванняў. А вось у спісе я хочу сказаць пра тое, што з гэтых абгрунтаванняў, якія мы маем, мы не можам зрабіць выстову. Але, безумоўна, мы, як беларускі ПЭН, як праваабаронцы, як літаратары, можам прасачыць пэўную логіку, чаму кнігі забараняюцца. І гэта... Яны глядзяць такі, што-то не так. Гэта часам колер вокладкі, гэта часам бела-чырвона-бела. Гэта часам беларуская мова. Гэта, безумоўна, беларуская гісторыя. Кнігі пра беларускую гісторыю, і калі наратыў гэты пярэчыць афіцыйнай ідэалогіі сёння. Гэта кнігі на ЛГБТ-тэматыку, якія хутчэй за ўсё трапляюць. Гэта кнігі пра актуальную сітуацыю. Напрыклад, кніга ў другім спісе, які шкодзіць нацыянальным інтарэсам, туды трапляюць не толькі беларускія аўтары. Замежныя таксама, сярод іншага Н. Эпплбаум з кнігай пра ГУЛАГ. І туды ж патрапіў быў сайт звяза, па-моему, ці Еўракамісіі. Сайт таксама, Рада Европы. Рада Европы. А вось, Таня, вось гэта, я зразумеў, што прямо ўжо вы сталі эксперткай па забаронах. Гэта сістэмны працэс ці хаатычны? Гэта вот некаму там важанне куды патрапіла? Ці ўсё-такі ўжо ёсць распрацаваныя інструменты, і яны метадычна, сістэмна, як сказаў бы прокурор, по папярэдняму зговару яны знішчаюць нашу спадчыну. Я бы сказала, што і сістэмны, і хаатычны. Сістэмны ў тым сэнсе, што яны бяруць тое, што тычыцца, тое, што трапляе ім в рукі. Па беларускай ідэнтычнасці, беларуская гісторыя, ЛГБТ-тэматыка і вось іншыя тэмы, которые яны лічаць небяспечнымі. З іншага боку, хаатычны, таму што няма дастатковай абгрунтаванасці, у іх не хапае рук, у іх не хапае кампетэнцыі, зрэшты, не хапае, кажу, не хапае нават падставаў, якіх рэальна можна, як легальную падставу выкарыстоўваць для прызнання кніг. Там такія бываюць, я думаю, мезансцэны. Так за што ж мы ўсё-такі яго забаронім? А давай забаронім на всякі... Выкарыстоўваюць вельмі агульныя фармулёўкі, которые немагчыма абскардзіць. І ў гэтым сэнсе, што тут можна, вот як можна з гэтым паступаць? Вот ёсць забарона, і ты не можаш нічога з гэтым зрабіць. Ты не можаш пераканаць, ты не можаш адстаяць. Гэта павінна быць правам чалавека абараніць, калі цябе прызнаюць аўтарам, напрыклад, экстрэмісцкай літаратуры. А мы заўважылі, як забарона кніг адбіваецца на саміх аўтарах, выдаўцах і ўвогуле на культурнай прасторы? Вельмі хорошае пытанне. Канешне, самае небяспечнае... Мы, як беларусы, як чытачы, мы пазбаўляемся доступу да кніг, бо гэтыя кнігі, калі яны прызнаюцца экстрэмісцкімі, адказнасць ёсць за захоўванне экстрэмісцкай прадукцыі, за распаўсюд экстрэмісцкай прадукцыі. То бок тое, што ў вас дома ёсць экстрэмісцкая кніга, ужо ставіць вас, калі да вас прыйдуць з ператрусам, знойдуць, што гэта 15 сутак у нечалавечых умовах. Як мы памятаем, гэта зараз гэта ніколі не было санаторыем, але цяпер гэта яшчэ больш жорсткія умовы. Але самае галоўнае і небяспечнае гэта самацэнзура, да якой прыводзіць гэтая вся сітуацыя. І тут мы маем вось гэты трэці спіс, калі людзі думаюць лепш, яны не будуць мець гэтую кнігу, бо ніхто не памятае ўсяго спіса экстрэмісцкай літаратуры. Лепш сёння ты набываеш кнігу, заўтра яна можа быць прызнана экстрэмісцкай, ты пра гэта можаш не даведацца. Латарэя. Купіў кніжку, а аказалася тэрмін. Або, напрыклад, вядомыя факты, калі у чалавека канфіскоўвалі кнігу падчас ператруса, прызнавалі яе экстрэмісцкай пазней, але ўсё адно прымянялі адказнасць за захаванне экстрэмісцкай літаратуры. То бок гэта такая вельмі небяспечная гульня, якая людзі просто самацэнзуру включаюць і атмасфера запуджвання такая, ай, на всякі пажарны ўвогуле не буду я купляць гэта іхні. Гэта мы кажам пра чытачоў. З кнігавыдаўцамі, з кнігараспаўсюднікамі тая самая сітуацыя. Лепш не выдаваць, лепш не распаўсюджваць, не браць, каб не... Але гэта ўнутры Беларусі. А што адбываецца тым часам? Звонку шмат аўтараў выехала Саша Філіпенка, Альгерд Бахарэвіч, Святлана Алексеевич, Алесь Беляцкі, Максім Знак, усе гэтыя прозвішчы, гэта людзі, которые ўжо па-за межамі. Тут можа быць якісьці бум ці росквіт? Ён і адбываецца. Я бы, праўда, вельмі пасцярожна называла гэта бумам ці росквітам, таму што ўсё ж такі гэта ўсё павінна быць даступна там унутры Беларусі. Тут, безумоўна, ситуация компенсуется в тым плане, что можно выдаваць кнігі, бо вот усе гэтыя, не усе, конечно, гэтыя кнігі, але тое, што немагчыма выдаць у Беларусі, выходзіць за межамі Беларусі. Гэта праўда. І мы сёння такім чынам
працуем над тым, каб гэтую кампенсаваць забарону і кампенсаваць цэнзуру, якая існуе ў Беларусі. Пытанне ў тым, як гэтыя кнігі трапяць да беларускага чытача. Вось, я хацела запытацца, як увогуле, ці ёсць запыт у беларускага грамадства да гэтых забароненых галасоў і які доступ і як, ну так, берагчы сябе пры гэтым, пры ўсім? Бачыце, ёсць такая праблема, як адукацыйны працэс. Гэта ж таксама не сітуацыя апошніх 5 гадоў. Насамрэч, забароны здараліся і раней, проста што яны в такім маштабе адбываюцца цяпер беспрэцэдэнтным. Хаця беспрэцэдэнтным гэта ў найноўшай гісторыі. Всё ж такі там у сталінскія часы таксама кнігі знішчаліся, спальваліся, і там былі вялікія рэпрэсіі кніжныя. Але для таго, каб мець запыт, трэба мець інфармацыю пра тое, што выходзіць. І тут я вымушаная канстатаваць, што ўсё ж такі людзі з меркаванняў самацэнзуры зноў жа не падпісваюцца на экстрэмісцкія медыа. І яны могуць не ведаць пра тое, што нейкая кніга выходзіць. У школьных праграмах гэтыя кнігі знікаюць. «Каласы пад сярпом тваім» знікаюць у школьнай праграмы. Мы кажам так, з універсітэцкіх праграмаў знікаюць. І гэта сітуацыя прыводзіць да таго, што каб мець запыт, трэба хаця б мець інфармацыю пра тое, што такое існуе. І, безумоўна, у матываваных чытачоў, якія ведаюць, дзе шукаць, яны гэты запыт свой рэалізуюць, яны могуць і набыць, і прыязджаюць сюды, і набываюць кнігі, чытаюць электронныя версіі. На мяжы, напэўна ж... І на мяжы таксама, но гэта рызыка таго, гэта рызыка, якую бярэ на сябе сам чалавек. Таксама неаднаразова вядомыя выпадкі, калі пасылкі з кнігамі на мяжы правяраліся, і ўжо з ускрытых на мяжы пасылак кнігі адпраўляліся на экспертызу і пасля прызнаваліся экстрэмісцкімі. Да, ну вось кніга як праўда як зброя. Да? Я вспоминаю, як у савецкія часы я быў школьнікам, потом у каледжы вучыўся. І, ну, я вельмі любіў чытаць і прыходзіў, цікавіўся фантастыкай. Пэўны час мне зацікавілі утопіі, антыутопіі гэтыя розныя. Да? І я памятаю добра, як мне бібліятэкарка порекомендовала и кажу, вас все уже прочитал, что у вас еще есть? Она кажет, слушайте, вышел 1984, Оруэлл. Почитайте там «Скотный двор», «Ферма животных», так само у литературном почитайте. Я хочу сказать, что у советские часы рекомендации библиотекаров были особистой можностью. Я думаю, что и сегодня есть тыя, хто можа аднаму кніжкі парэкамендаваць. Рэкамендуем гэтыя кніжкі. Тацяна, колькі кніг забаронена ўвогуле? Вот ёсць лічба агульная? Больш за 300 ўжо. Больш за 300. Мы гэтую лічбу ўвесь час абнаўляем на сайце Пэна. Вы можете зайсці на сайт Пэна і пабачыць больш за нейкую колькасць людзей слова. Здаецца, больш за 32 чалавекі на сёння. І, здаецца, больш за 312, калі я не памыляюся, варта спраўдзіць забароненых кніг. І калі клікнуць на гэтую спасылачку, адкрыецца ўвесь спіс, які мы адсачылі. Гэта з афіцыйных спісаў. Гэта не... Туды не ўваходзіць Святлана Алексеевич, туды не ўваходзіць Максім Знак, бо яны афіцыйна не забароненыя, але можна сабе ўявіць, што будзе, калі кнігу Максіма Знака, які ў спісе тэрарыстаў, на хвіліначку паслаць у Беларусь, то бок гэтых забароненых кніг па факце значна больш. Напрыканцы нашай размовы хочацца нам усім, асабліва нашым чытачам і гледачам, проста, як гэта называецца, пажадаць, пазычыць, каб каб дзве ганебныя лічбы прапалі ў бліжэйшай будучыні. Гэта колькасць палізняволеных на сайце «Вясны» і колькасць забароненых кніжак на сайце беларускага пэн-цэнтру. Дзякуй вялікі, спідарня Тацяна, з намі былі. Так, пра выставу, прысвечаную забароненым Беларусі кнігам, нам распавяла старшыня беларускага пэн-цэнтру Тацяна Нядбае. Да, а у нас уже чакае фрагмент новай праграмы Белсату «Каса на камень». Кацярына Ваданосава і Васіль Калача распавядаюць пра мужчынскі і жаночы погляд на беларускую гісторыю і не баяцца гаварыць пра самыя вострыя тэмы. Ну, як і мы са Светай. Не баімся. Доля прастытуткі ў 20-е гады толькі знешне выглядае прывабна. Грошы на руках, так, пры гэтым ніякіх мазалёў на гэтых самых руках. Ніякай адукацыі не трэба. Багемнае жыццё, бо ў вялікіх гарадах усё круціцца вакол кавярняў, рэстаранаў, сам гэты вобраз у стылі нуар, дзяўчына з цыгарэтай, з томным позіркам. Але давайце паглядзім цвяроза. Так,
Жанчына атрымала правы. Права на развод, права насіць вопратку, якую хоча, ці не насіць вопратку ў прынцыпе. Але чамусьці жанчынаў у наркаматах БСР мы не бачым. Сярод кіраўніцтва фабрыкаў, заводаў, газетаў таксама не бачым. Затое на панелі, калі ласка. Гэта і ёсць тая свабода. А я вам патлумачу, як так атрымалася. Уявіце, напрыклад, жанчына з-пад Барысава прыязджае ў Менск, выходзіць замуж, а муж сыходзіць. І з працы яе скарачаюць, і з дзецьмі на руках яна аказваецца на вуліцы. І куды ёй ісці? Правільна, на панель. Сярэдні заробак, вы кажаце, 100 рублёў. Вы падумайце, колькі прыніжэння, страху, болю каштуюць тыя 100 рублёў, 40-50 копеек за раз. А пасля яе зловіць міліцыя і засуне ў спецыяльны ЛТП імя Розы Люксембург для прастытутак. І там казармены распарадак з чытаннем газет, з зарадкай, скудным пайком. А калі яна адтуль збяжыць, яе зловяць і засунуць ужо на Салаўкі ў канцлагер, а дзяцей адправяць у прытулак. І вы мне хочаце сказаць, што жанчына тут у чымсьці вінаватая? Так, канешне, ствараліся розныя там камісіі, рэспубліканскія саветы пры наркаматах, аддзелы барацьбы з сацыяльнымі хваробамі, спрабавалі перавучыць, патлумачыць. Аддзел па ахове маці і немаўля пры наркамаце здароўя браў на ўлік маці-адзіночак, бо гэта патэнцыйныя прастытуткі, злачынцы, злачынніцы. Клас, праўда? У 27-м годзе прастытутак пачалі ссылаць у лагеры, бо метады прафілактыкі не працавалі, бо немагчыма лыжкай вычарпаць гэтае мора. І там, у гэтых лагерах, што самае цікавае, прастытуткі маглі на свае ўласныя вочы пабачыць тых самых камуністаў-завадатараў секс-рэвалюцыі 20-х, бо яны ўсе, як і прастытуткі, таксама пайшлі па этапе. Вояк. Што цікавіла нашых гледачоў, якая тэма закранула? І зноў з намі Андрэй. Якая там была свая коса на камень? Нашла там? Па-першае, галоўнае падкрэслена нашы чытачы не толькі нас, але і кнігаў пішуць, што цяпер інтэрнэт і электронныя кнігі нас ратуюць. Сапраўды, у час, калі ідзе забарона, можна зайсці ў інтэрнэт або камунікатор. Камунікатор, калі ласка, заходзьце, чытайце все, што вам трэба. Іначай давялося б займацца сам выдатам для гэтых кніжак, пішуць нашыя чытачы. Сам выдат даўненька не займаліся, можна і ўзгадаць. Цяпер, дарэчы, тэхналогіі качнуліся троху наперад. Ад рукі перапісваць. І так. Ну і таксама нагадаю, што внутры нашага чаціку, які вы зараз можаце адкрыць, чытач, наш глядач пад імем Бесіць звярнуўся па дапамогу. Не зноў, а вот сёння я дапамагаю бадзяжным жывёлам, але зараз дапамога патрэбна мне самому, часовыя цяжкасці ў мяне. І нашыя людзі ў чаціку ўжо пішуць і дапамагаюць самой. Даражэнька, перш чым ставіцца да гэтага крытычна і неяк там яшчэ. Я учора прачытаў гісторыю, вось чалавек пісаў на форумах, яшчэ не было гэтых, пісаў на форуме чалавек, што я вось у лесе замерзаю, дапамажыце. І там пачалі прыкалвацца, а ён памёр. І гэта была рэальнасць. Поэтому, калі людзі просяць дапамогу, давайте адгукацца. Ну і хуценька развяжам пытанне. Мы гаварылі пра тое, што ці мусіць Еўропа дапамагаць беларусам, беларускім палітвязням, калі беларусы як бы сваю геапалітычную стратэгію падчас пратэстаў 20-го не выклалі. Анатоль сказаў, што все-таки мы неяк прадэманстравалі, пра гэта гаварылася, але гэта выклікала пытанне ў нашых чатланаў зноў. І пішуць, што Анатоль не да канца мае рацыю. У пачатку 20-х Ціхановская неаднаразова тлумачыла, што пратэстуючыя беларусы не робяць геапалітычны выбар. Вот так вот нам напісалі. Таму сапраўды, Вожык, піша патрыёт, не мелі беларусы тады геапалітычнага свайго выбару, нам яго зладзілі. Асабіста я свой геапалітычны выбар зрабіў яшчэ раней. І вось і пішаць, менавіта я свой геапалітычны выбар зрабіў шмат год да 20-го. І вот адказ табе. І я. Салідарныя мы з вами. Дзякуй вялізна, што былі з намі. Вы глядзелі раніцу з Белсатам. У студыі былі Анатоль Шырвель, Светлана Зеленковская і Андрэй Сульжыц. І нашых класныя госці. Заставайцеся з Белсатам, глядзіце раніцу на Белсаце і слухаем класную музыку. Ну і мы вас, конечно, любім вельмі. Доброго дня. На твоєму лиці наприкінці не буде різниці, не матиме значення жодне з очей, і мовчання нічне не матиме значення, освячена кожна з твоїх речей. До побачення, ніжна моя, до побачення. Немає різниці при цій ріці,
що відбивають твої зіниці, твої вилиці, тінь на твоєму лиці. Наприкінці не буде різниці, не матиме значення жодне з очей, і мовчання нічне не матиме значення, освячена кожна з твоїх речей. До побачення, ніжна моя, до побачення. Тихо так, наче падає сніг, тьмяно зникаючи між небесами, лишається світло з усіх утіх, і небо наповнюється голосами, і палає вогонь для усіх, хто пішов. Звістка здається такою гіркою, місце прощання болюче, як шов, ніби стоїш над нічною рікою, і немає різниці при цій ріці, що відбивають твої зіниці, твої вилиці, тінь на твоєму лиці. Наприкінці не буде різниці, не матиме значення жодне з очей, і мовчання нічне не матиме значення, освячена кожна з твоїх речей. До побачення, ніжна моя, до побачення. Починається рік, наче хтось переписує ріки, кожна з прописаних нами доріг тьмою лягатиме на повіки. Світло так, наче палять вогні, і течія вигорає зі споду. Все відчитається на глибині, і ступаєш у відданість ніби у воду. І немає різниці при цій ріці, що відбивають твої зіниці, твої